Британія, гэта канал Свабода Прэміум, за мне прадзед Дмітрий Гурневич, а на сувязі са мной з Варшавы кіраўнік народнага антыкрызіснага кіраўніцтва Павел Латушка. Добрый дзень, Павел Павлович. Добрый дзень, вітаю вас. Я хотел бы распачаць нашу сённяшнюю размову з самай гарачай тэмы апошніх дзён або нават тыдняў, ці некаторыя кажуць і месяцаў. Все еще трывае мігранцкі крызіс на мяжы Беларусі і Польшчы, мяжы Еўрапейскага звязу. І самай такой абмяркоўваемай тэмай гэтага крызісу стала званок спачатку Ангелы Меркель. Некаторыя лічаць, што гэта прызнанне Лукашэнкі легітымным прэзідэнтам, хаця сёння прэс-сакратар Меркель это абвергнуў. Але все-таки я хотел бы пачаць з іншага. Кажуць, што калі в Беларусі палітвязні 800 чалавек, з Еўропы ніхто не можа патэлефанаваць так, каб прымусіць Лукашэнку іх вызваліць. А калі справа датычыцца імігрантаў на мяжы, якія кідаюць камянямі ў польскіх праваахоўнікаў, тады звоняць людзі і ім дапамагаюць. Сапраўды пасля званка іх размясцілі там у лагістычным цэнтры. Ці вы пагаджаецеся з такім, ці сапраўды Еўропа з беларускім крызісам унутраным паказвае сваю недзеяздольнасць, а калі гаворка пра курдаў, якіх у Еўрапейскім Саюзе мільёны, і яны таксама галасуюць на выбарах, тады это зусім іншая сітуацыя. Я згодны з вам, што выглядае гэта як непаслядоўная пазіцыя Еўрапейскага Саюза ці некаторых лідараў, можна сказаць так, Еўрапейскага Саюза. Это будзе больш правільна сказаць у адносінах да рэжыму Лукашэнкі. І сапраўды, конечно, усе мы людзі, і мы разумеем, што важны лёс кожнага чалавека, здароўе кожнага чалавека. Конечно, сярод нас людзей ёсць беларусы, і мы з'яўляемся беларусамі. І першае, што на думку прыходзіць для мяне, гэта Беларусь, і гэта менавіта перажыванне за мой край, за нас, за беларусаў. І паўстае пытанне, ці хтосьці сапраўды патэлефануе за нас, за беларусаў, ці варта чакаць таго тэлефоннага званка, ці варта чакаць таго, што так уступіцца за нас. З аднаго боку сказаць, што за нас не уступаюцца, таксама неправільна, бо шмат Еўрапейскі Саюз ужо зрабіў, і лідары краін, але ці з'яўляецца гэта дастатковым? Ну, на нашу думку, не. Гэта, ведаеце, можа, нашы трохі завышаныя чаканні сутыкаюцца з паніжаным жаданнем выкарыстаць магчымасці з боку Еўрапейскага Саюза. Мы хацелі бы, каб было зроблена больш, каб крокі былі больш значныя, канкрэтныя, сістэмныя. А з другого боку, у Еўрапейскім Саюзе мы бачым трошкі нават негатоўнасць выкарыстаць тыя інструменты, якія ёсць у Еўрапейскага Саюза. Важно, я думаю, конечно, каб пазіцыя Еўрапейскага Саюза далей была адзіная, каб сапраўды было абсалютнае непрызнанне Лукашэнка. Гэта адзін са стратэгічных элементаў нашай кампаніі, нашай дзейнасці народнага антыкрызіснага ўпраўлення, гэта непрызнанне Лукашэнкі. І тое, што Еўрапейскі парламент 7 кастрычніка, у тым ліку пасля ўзаемадзеяння з намі, з камандай НАУ і з іншымі дэмакратычнымі сіламі Беларусі прыняў гэтае палітычнае рашэнне аб непрызнанні Лукашэнкі. Гэта прапісана ў рэзалюцыі 7 кастрычніка Еўрапейскага парламента. Гэта вельмі важна. Важна, што у камуніке па выніках размовы Меркель з Лукашэнкам было пазначана, размаўляла канцлер Германії з грамадзянінам ці са спадаром Лукашэнкам. Пазней тое, што мы пачулі сёння заяву прэс-сакратара службы знешніх сувязяў Еўрапейскай камісіі спадара стана, які кажа пра непрызнанне Лукашэнкі. І вось гэта таксама шанец для нас пашыраць менавіта гэты падыход у еўрапейскіх краінах, у Еўрапейскім Саюзе об непрызнанні Лукашэнкі. Такую, напрыклад, пазіцыю заняла Новая Зеландыя. Далёкая краіна ад Беларусі, але яна вельмі дакладна гэта як бы прапісала і дала гэтую ацэнку. Так што ёсць тут, конечно, супярэчанне, ёсць тут пытанне стратэгіі, яно фактычна паўстае яшчэ больш востра і важка, што ці сапраўды Еўрапейскі Саюз мае стратэгію вырашэння ўнутрыпалітычнага крызісу ў Беларусі, але так сапраўды створанага ўжо шырэй крызісу, які датычыць усёй Еўропы, усяго Еўрапейскага Саюзу. А скажите, ласка, ці самі вы, як дыпламаты, лічыце, што вось такі званок можа пакласці пачатак прызнання Лукашэнкі на Захадзе? Бо адразу учора была заява прэзідэнта Літвы Гітанаса Наўседы пра тое, што з Лукашэнкам трэба гаварыць. Канешне, яны ўсе гавораць пра тое, што гэта гуманітарная патрэба, што гэта не нейкія там палітычныя перамовы ўзамен за прызнанне. Правда, пазней літоўскі міністр замест справа абвергнуў, сказаў, што прызнаваць не трэба. І
тым не менш, ці гэта не пачатак, бо заўсёды хтосьці робіць першы крок, хаця і канцлер, якая ўжо без 5 ці 3 дзён пенсіянерка, так бы мовіць, але тым не менш, ці гэта можа быць небяспечна. Ну, давайте не будем себе подманывать. Пенсионерка, не пенсионерка, она все-таки канцлер Германии. Она зараз выказывается ад імя и размаўляе ад імя ўраду Германии. Мы до гэтага казалі, якая мэта Лукашэнкі, які стварыў штучна міграцыйны крызіс і пачаў гібридную вайну з Еўрапейскім Саюзам. Мэта яго была абсалютна ясная і зразумелая. Гэта першае прызнанне яго як прэзідэнта, другое гэта адмена санкцый, якія былі ўведзены супраць яго, палітычных і эканамічных санкцый з боку Еўрапейскага Саюза. І гэта пацвердзіла сёння міністр замежных спраў Эстоніі, апублікаваўшы адпаведны твітер і артыкул, які з'явіўся. Менавіта пра гэта і казаў Лукашенко для Меркель. І вось як дыпламат я адкажу. Зразумела, што калі такую мэту ставіць Лукашенко, калі гэта чуюць еўрапейскія палітыкі, то пытанне, што яны з гэтым зробяць. І вось тое, што сёння з'яўляецца заява прадстаўніка службы знешніх сувязяў Еўрапейскага Саюза, мы не прызнаем Лукашенко. Тое, што я, правда, не бачыў, але вы кажаце, прэс-сакратар канцлера Германії кажа, што не прызнаем Лукашенко. Тое, што ёсць рашэнне Еўрапейскага парламента, не прызнаем Лукашенко. Калі гэтая пазіцыя статычная, нязменная, і яна не будзе падлягаць перагляду, значыцца, як дыпламат, я разумею, што Еўрапейскі Саюз выкарыстоўваў гэтую размову толькі дзеля таго, каб вырашыць гуманітарны крызіс на тэрыторыі Беларусі, які пагражае таксама і Еўрапейскаму Саюзу. Але зноў-такі, як дыпламат, я кажу, гэтая праблема тычыцца не толькі мігрантаў. Закладнікамі сёння, фактычна мігрантамі, у двукосці з'яўляюцца ўсе беларусы, якія знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі, бо яны закладнікі рэжыму. І вось што будзе рабіць далей Еўрапейскі Саюз з рэжымам? Размаўляць ці ціснуць? І мы лічым, што менавіта нельга мяняць стратэгію, і стратэгія павінна быць. Першае, непрызнанне. Другое, прызнанне яго злачынцам, бо якраз такі міграцыйны крызіс, гібридная вайна, атака на Еўрапейскі Саюз з'яўляецца яшчэ адным дадатковым сведчаннем таго, што на чале Беларусі, захапіўшы уладу ў Беларусі, узурпатар, ён фактычна з'яўляецца міжнародным злачынцам. І трэба пачынаць адпаведныя прававыя дзеянні. Таму наша стратэгія народнае антыкрызнае ўпраўлення на гэта накіравана. Мы даслалі лісты ўсім міністрам замежных спраў. За гэтыя дні, мною дадзена, можа, больш за 50 інтэрв'ю усім заходнім сродкам масавай інфармацыі. І учора мы правялі брыфінг для замежных СМІ ў Варшаве, падкрэсліўшы, што трэба ставіць пытанне аб прызнанні яго злачынцам. І трэці фактор – гэта санкцыі. Вось тры элементы, калі мы разам спалучым, яны, дарэчы, даюць нам таксама аргументы ў пагрозе, якая ўзнікае з боку ўсходу. Непрызнанне Лукашэнкі – гэта значыцца непрызнанне ўсіх дамоўленасцей, якія ён падпісвае з Пуціным. Прызнанне яго злачынцам – гэта стварэнне такой таксічнай сітуацыі, што нават і Пуціну будзе дорага каштаваць падтрымка для Лукашэнкі, чалавека, якога не падтрымлівае беларускі народ, чалавека, якога не падтрымлівае ўвесь свет. А эканамічныя санкцыі – гэта кошты, які будзе пакрываць хто? Расійская Федэрацыя. Яна багатая краіна і можа гэта рабіць на працягу гадоў, але узнікае пытанне ўнутры расійскага грамадства. Ці сапраўды варта так упісвацца за чалавека, якога практычна ненавідзіць беларускі народ, большасць беларусаў? Ці варта сапраўды фінансаваць яго, Крамлю, фінансаваць Пуціну? І тут наступіць гэты пераломны момант. Я ў гэтым перакананы. Скажыце, а ці тыя санкцыі, якія Еўразіяс анансаваў у панядзелак, ці яны адэкватныя да той сітуацыі, якая адбываецца на мяжы з еўрапейскімі звязамі, ці ў стане якім чынам націснуць на Лукашэнку, на Пуціна, бо з разлікам водзілася так падстрашыць абодвух? Неадэкватны. Я буду казаць гэта адкрыта і шчыра. Пачынаючы яшчэ з мінулага года, з верасня мінулага года, мы адназначна з кастрычніка казалі еўрапейцам, што трэба дзейнічаць хутка,
трэба дзейнічаць эфектыўна і трэба ўведзець такія захады і такія санкцыі, якія спыняць дзейнасць, антыгуманную, злачынную дзейнасць Лукашэнкі ў адносінах да беларускага народа. А сёння ўжо і тады, дарэчы, былі прыклады, што пацярпелі замежныя грамадзяне на тэрыторыі Беларусі. І сёння у турмах знаходзяцца грамадзяне, якія маюць двайное грамадзянства, і Беларусі, і Швейцарыі, Беларусі, і Японіі. І сёння ўжо пацярпелі 10 чалавек, якія загінулі на мяжы. Таксама, то есть гэта фактычна пагроза ўсяму Еўрапейскаму Саюзу і іншым краінам. Таму мы казалі, што трэба дзейнічаць больш эфектыўна, больш моцна, і менавіта унясенне дадатковых некалькі прозвішчаў альбо спіску турыстычных кампаній аднадневак у гэты спісак, як плануецца, яно не будзе мець эфекту. Да, калі санкцыі будуць уведзены ў адносінах да Белавія, гэта будзе мець эфект. З другога боку, мы бачым, што і абмяжоўваецца магчымасць беларусаў выезду па-за межы краіны. Таму, зноў-такі, трэба, калі ўводзіць санкцыі, то трэба санкцыі, якія сапраўды будуць моцным, вельмі моцным націскам на Лукашэнку. І тады ён будзе тэлефанаваць Меркель, ён будзе грукацца ў дзверы. Я ускосна кажу, што ці ён пазвоніць, не факт, але ён будзе стукацца так, лямантаваць, што менавіта ён будзе прасіць пра тое, зрабіце штосьці-небудзь для мяне, а не наадварот, што яму еўрапейцы тэлефануюць. Вось трэба стварыць інакшую сітуацыю, іншую сітуацыю, калі яму будзе такая пагроза яго ўлады, што ён будзе стукацца. І вось тады у нас будуць усе аргументы і ўсе магчымасці дабівацца выканання нашых умоваў, вызвалення ўсіх палітзняволеных, пачатак крымінальнага пераследу ўсіх злачынцаў, спынення ўсіх масавых рэпрэсій і правядзення новых выбараў без Лукашэнкі. Бо што мне не спадабалася ў каментары Стана, менавіта прадстаўніка службы знешніх сувязяў, я думаю, вы заўважылі. Ён кажа, што толькі Лукашэнка ў новых выбарах можа быць прызнаны. Не, нельга дапусціць гэтага чалавека да выбараў, бо ён сёння пагроза для існавання беларускай нацыі, беларускай дзяржаўнасці. Ён больш не гарант незалежнасці Беларусі. І фактычна ніколі такавым і не быў. Ён гандляваў Беларусю дзеля сваіх палітычных мэтаў. Ён будзе, ёсць і заўсёды будзе пагрозай бяспецы, еўрапейскай бяспецы. І якім чынам вы бачыце яго ў перспектыве як партнёра, у якога кроў на руках? Ну, скажу так, як дыпламат. Спадзяюся, што гэта была агаворка, misunderstanding з боку спадара Стана, які, можа, каментуючы, не паставіў кропку там, дзе трэба было паставіць кропку. І апошняе пытанне наконт крызісу на мяжы. На вашу думку, як это можа быць вырашана, ці ўвогуле будзе вырашана нават пасля званка, ці там некалькіх яшчэ званкоў? Ну, я прачытаў толькі што навіну аб тым, што Еўрапейскі Саюз выдаткавае 700 тысяч еўра на падтрымку мігрантаў ці на вырашэнне гэтага міграцыйнага крызісу. Зноў паўстае пытанне, хто гэтыя грошы атрымае? Рэжым? Ну, так ён на гэтым яшчэ і заробіць. Ці гэта брэма груп? Там, магчыма, практыка развязе, што гэтыя грошы атрымліваюць агенцтвы Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Гэта не атрымліваюць. Вось, калі гэта менавіта, да, я да гэтага хацеў быць і свесці, як бы, адказ, прывесці свой адказ, што павінны уключыцца міжнародныя арганізацыі, якія адказваюць за вырашэнне падобных рашэнняў. І гэта была наша прапанова еўрапейцам ад самага пачатку. Ёсць упраўленне Вярхоўнага камісара па пытаннях уцекачоў. Ёсць міжнародная арганізацыя мігрантаў. Менавіта яны павінны атрымаць усе паўнамоцтвы, усе магчымасці, а паўнамоцтвы яны і мандат маюць, але павінны дабівацца еўрапейскай структуры, каб Лукашенко аддаў менавіта ім права вырашаць гэтую сітуацыю, і яны павінны атрымаць гэтыя сродкі. Бо калі сродкі трапяць у кашалёк рэжыму, ну гэта будзе таксама здзек. Здзек над гэтымі людзьмі, якія ёсць зараз ахвярамі гэтай гульні, штучна створанай Лукашенко, і гэта будзе здзек над намі, над беларусамі. Зараз я хацеў перайсці да ўнутрыпалітычнай сітуацыі ў Беларусі, якая трошачкі адышла на бок на сувязі з гэтым крызісамі. Магчыма, это адна, як некаторыя палітолагі і эксперты кажуць, з ідэяў Лукашэнкі, так, і ўсяго рэжыму. Гэта менавіта так і ёсць. Гэта не палітолагам не трэба быць, гэта так і ёсць. Ён прадае, прабачце, што перарваў вас, ён сёння прадае міграцыйны крызіс за сваю легітымнасць і за зняцце санкцый. Ён фактычна не вырашаючы галоўнае, што паўстала, гэта рэпрэсіі ў адносінах беларусаў.
І гэта мы якраз вельмі адкрыта і кажам еўрапейцам, нельга гэта купляць, бо Лукашенко менавіта мае такі план, гэта стратэгія ціску на Еўрапейскі Саюз для дыялогу, для вырашэння тых задач, якія ён ставіць перад сабой. І вось адна з такіх унутрыпалітычных тэмаў – гэта рэферэндум, які мае адбыцца ў лютым у Беларусі, так званы канстытуцыйны рэферэндум. Ужо трошкі больш нават падрабязнасці ўжо Лукашенко загаварыў інтэрв'ю аднаму расійскаму прадстаўніку СМІ пра усебеларускі сход і, магчыма, сваю ролю ў гэтым. Ту інфармацыю, якой вы валодаеце, ці вы ўжо для сябе вызначылі нейкую там тактыку, так бы мовіць, або хутчэй стратэгію на гэтую кампанію, ці трэба удзельнічаць, трэба байкатаваць, і што ўвогуле трэба з гэтымі выбарамі, дакладней з рэферэндумам рабіць? Так, ёсць уже і тактыка, ёсць і стратэгія. Стратэгічнае рашэнне прынята на ўзроўні офіса Светланы Ціханаўскай, Народнае антыкрызіснае ўпраўленне, Каардынацыйнай рады, на такіх ініцыятываў, як «Голас», «Зубар», «Честные люди», іншымі важнымі удзельнікамі нашага дэмакратычнага руху. І мы звяртаемся да ўсіх беларусаў. Мы звяртаемся за падтрымкай усіх беларусаў. Мы лічым абсалютна неабходным падрыхтавацца да гэтага рэферэндума і ажыццявіць пратэсную яўку на рэферэндум. Мы звяртаемся да беларусаў, каб усе прыйшлі ў азначаны час, у дзень галасавання на рэферэндуме і праз сваю пратэсную дзейнасць падчас гэтага рэферэндума, пратэснае галасаванне, выкрэсліўшы абодва варыянты Канстытуцыі, абодва адказы, праз тое, што мы будзем псаваць бюлетэні, знішчаць гэтыя бюлетэні у бяспечны спосаб, той, які кожны будзе лічыць магчымым, пакажам сваё стаўленне да гэтага злачыннага дзеяння, якое ажыццяўляе Лукашенко. Калі на нашых вачах робіцца злачынства, чарговае злачынства супраць беларусаў, мы павінны глядзець і не рэагаваць, мы павінны супрацьдзейнічаць гэтаму злачынству, перапыніць. І гэта наш, калі хочаце, другі шанец пасля 9 жніўня. Усе тыя, хто заклікае да байкоту, павінны проста паглядзець у мінулы год, 9 жніўня, калі бы мы не пайшлі, калі бы не паказалі свой пратэст, калі бы не выказалі сваю думку, ці быў бы у нас увогуле шанец змяніць сітуацыю? Да, зараз цяжкая сітуацыя, шмат ахвяраў, шмат людзей терпіць, многія ў выгнанні. Сапраўды Лукашенко заганяе ўсё пад асфальт, але наш гнеў, ён з намі, наша супраць, яно з намі. Так вось пытанне, мы пакажам наш гнеў, мы прадэманструем нашу супраць. Мы лічым, што можна сколькі заўгодна дыскутаваць з тэлевізарам, сколькі заўгодна дыскутаваць, не ведаю, з Лукашэнкам, які сядзіць па таму баку тэлевізара, але гэта не прывядзе да зменаў. А вось калі мы прыйдзем у рэферэндум у азначаны час і пакажам пра сваё дзеянне незгоду, значыцца, у нас ёсць шанец. Ёсць другая частка насельніцтва, якая гатова да актыўнага супрацьдзеяння ў дзень рэферэндума. Я не кажу пра незаконныя дзейнасці, але ёсць такія групы людзей. Я таксама з імі сустракаўся, размаўляў. І вось таксама і для іх гэты шанец, каб усе мы выйшлі. Пад гэта мы пачынаем працаваць з членамі выбарчых камісій. Бо мы ўсе можам ківаць. Лукашенко, дыктатар, усім вінаваты. Ён прымусіў членаў выбарчых камісій фальсіфікаваць выбары. Але калі бы члены выбарчых камісій менавіта ў дзень галасавання 9 жніўня большасць з іх выйшлі публічна і сказалі бы людзям, якія сабраліся каля участкаў: Лукашенко проиграл, диктатор проиграл, наступае новая Беларусь. Ситуация могла быть іншай. Калі члены камісіі не разумеюць свою адказнасць, то яны павінны разумець, што яны ўжо здзейснілі крымінальнае злачынства. Раз. Калі не зробяць паўторна крымінальнае злачынства, значыцца, адказнасць будзе большая. Тэрмінаў рэалізацыі прыцягнення да адказнасці яшчэ дастаткова, і яны будуць прыцягнуць да адказнасці. Я звяртаюся да членаў камісіяў, тых, якія на нашым баку. Ідзіце ў камісію, будьце гатовы, што мы вас будзем крытыкаваць. Але мы ўсе партызаны і падпольшчыкі. Мы разумеем, што гэта тая магчымасць, калі будуць нашыя людзі, нашыя прадстаўнікі ў выбарчых камісіяў. І менавіта яны пазней вечарам раскажуць нам, як рэальна выглядала галасаванне. Мы павінны паказаць самім сабе, усім нам, усіму свету, што беларусы не здаюцца, што мы супраць Лукашэнкі, супраць яго канстытуцыі, бо ён хоча сабе зацэментаваць, забетаніраваць сваю
ўладу. І тыя, хто лічыць, што трэба чакаць 25-го года і тады выйсці, гэта людзі, якія гатовы прайграць. Бо до 25-го года нічога не зменіцца. Не выйдзе Калеснікава, не выйдзе Бабарыка, не выйдзе ніхто, не адновяцца незалежнай газеты ў Беларусі, не зарэгіструе зноў Лукашенко пазаўрадавай арганізацыі. Ён не зробіць гэтага до 25-го года. Ён карае ўсіх тых, хто падпісаўся за Бабарыку, за Ціхановскую ўжо зараз, звальняючы з прадпрыемстваў. Так што мы павінны выкарыстоўваць кожны трыгер, кожную трыгерную сітуацыю. Але глядзіце, ці я правильно разумею, ну, можна прыйсці, выкрэсліць абодва варыянты, так? Зразумела, што ў камісіі не трапіцца ўжо больш, скажам, адкрытыя людзі, чым траплялі раней на папярэдніх выбарах, таму што зараз там, напэўна, будзе ўжо вельмі жорсткая прасейвацца ўся гэта група людзей, якія кантралююць выбарчы працэс. І ў той жа самы вечар па тэлевізары пакажуць велізарныя чэргі, таму што вы заклікалі, я маю на увазе дэмакратычныя сілы прыйсці людзей прагаласаваць, выкрэсліць дакладней. А яны абвесцяць вынікі, якія напіша зноў жа тая самая Ярмошына, 80% за прапанову Лукашэнкі. Вот людзі прыйшлі, падтрымалі і нагамі, і прагаласавалі. І што потом з гэтым рабіць? Як вы лічыце? У нас ёсць свае сцэнары, свае алгарытмы, мы раскажам, як мы будзем дзейнічаць, але калі мы ўсё ж такі ведаем досвед 9 жніўня, калі мы ўсе пайшлі і менавіта публічна было пададзена, што мы менавіта ідзем галасаваць. Вы якой гадзіне ішлі галасаваць? Я ішоў галасаваць 10 о 4 гадзіне вечара. Я працаваў, не мог галасаваць. Да, ну вось я ішоў о 4 гадзіны вечара. Я ведаў, што менавіта мы ўсе тыя ідзем у гэтую гадзіну пасля абеду, хто супраць Лукашэнкі. І вось мы будзем ведаць з вамі загадзя, што мы супраць Лукашэнкі. У нас ёсць інфармацыйныя рэсурсы, дзякую, ёсць Радыё Свабода, ёсць Маланка, ёсць Белсат, ёсць YouTube-каналы, сацыяльныя сеткі палітычных лідараў. Мы будзем камунікаваць, мы будзем расказваць, што азначае наша дзеянне. Аб гэтым будуць ведаць вы, я, наш сусед, наш сябра, аб гэтым будзе ведаць і рэжым. І мы будзем завадзіць інфармацыйную камунікацыю першай, інфармацыйную платформу першай. Мы павінны быць на крок хутчэй за іх. І ад нас будзе залежыць, як гэта будзе прачытана намі з вамі, як выбаршчыкамі, і як гэта будзе прачытана усімі беларусамі, як будзе гэта прачытана ва ўсім свеце. Ці падтрымалі мы дыктатара, ці мы выступілі супраць. Мы ж ведаем, што мы супраць. Але калі мы не пойдзем, то гэта будзе ціха, спакойна, мы пасядзім у тэлевізары, паохаем, паахаем, ну і далей Лукашенко правіць, як правіў. Ці гэта наш шанец? Гэта перыяд турбулентнасці. Рэферэндум – гэта перыяд турбулентнасці. І мы гэтую турбулентнасць павінны выкарыстаць у нашых мэтах. Але гаворка ідзе проста сарваць рэферэндум, каб пазней улады таксама былі ў разгубленасці, што хіба што нічога не атрымалася, рэферэндум сарваны. Давайте пра дэталі пазней. Мы пачынаем гэтую кампанію. Вось я апошні час чытаў, бадай жа у пятніцу ці ў суботу. Мы пачынаем, мы стартуем, і мы будзем всё крок бай крок, стэп бай стэп расказваць, тлумачыць, пераконваць неперакананых, пераконваць, перацягваць на свой бок. Давайте не будзем сядзець дому, давайте пойдзем нашым рухам да свабоды. Гэта гучыць пафасна, гэта гучыць голасна, але зноў жа такі, сядзець каля тэлевізара на кухні, скардзіцца на наш дрэнны лёс, скардзіцца, чаму Бог нам даслаў такога дзікага кіраўніка, чаму Караткевіч напісаў у каласах пад серпом тваіх, дае вам всё, Бог беларусам, каб рай у вас будзе ў Беларусі, але будзе самае найгоршае жаданне. Да Владимир Караткевич, наш любы, наш родны, наш правіца, але ўсё ж такі мы зменім гэту історыю, і у нас будзе нармальнае, еўрапейскае, дэмакратычнае начальство, якое будзе дбаць пра інтарэсы беларусаў. Гэта наш шанец. І апошняе пытанне, я зараз працытую не Караткевіча, а прадстаўніцу вашу па рэформе МУС, якая зноў жа інтэрв'ю Радыё Свабоды Святлана Філько сказала, што яна не верыць у тое, што ў Беларусі зноў людзі могуць так масава, прынамсі ў бліжэйшы час выйсці вось як 9 жніўня пад сцягамі, каб это быў такі ўзнёслы настрой у людзей. Пасля той хвалі рэпрэсій, якая адбылася, частка вялікая ж з'ехала, некаторыя людзі баяцца банальна, і цяжка не пагаджацца з імі, што любы такі выхад можа скончыцца вельмі кепска для іх. Ці вы верыце ў такое, што ўсё гэта рэальна? Бо, напрыклад, у Польшы, дзе вы зараз знаходзіцца, таксама пасля ўздыму ў 80-х гадах, некалькі гадоў да змены камуністычнага рэжыму, было ўсё вельмі журботна, вельмі ціха, і людзі не выходзілі, не маглі выходзіць, баяліся проста.
Світлана Хілько, яна ўзяла, як скажем, адпачынак ад працы ў камандзе народнага антыкрызіснага ўправлення. Я з павагай адношуся да пазіцыі кожнага удзельніка дэмакратычнага руху і кожнага беларуса, які за ці супраць. Трэба паважаць іншую пазіцыю. Але тут я не згодны. Я згодны, што мы павінны ставіць мэты, мы павінны да гэтых мэтаў мець алгарытмы, под эти алгарытмы рабіць дзеянні, канкрэтныя крокі, матываваць адзін аднаго. І я спадзяюся, што і вы, і Радыё Свабода, калі мы скончым вось гэтай дыскусіі за ці супраць ісці, а ўсе разам, усе сродкі масавай інфармацыі, усе тэлеграм-каналы, усе даступныя дэмакратычныя сродкі масавай інфармацыі падтрымаюць усіх палітычныя структуры, усе грамадскія ініцыятывы ў нашай краіне і пачнем працаваць мэтанакіравана на тое, што гэта наш санец, гэта наша магчымасць стварыць турбулентнасць, гэта наша магчымасць змяніць сітуацыю ў краіне, значыцца мы дасягнем гэтай мэты. Я перакананы. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што маім госцем сёння быў Павел Латушка, кіраўнік народнага антыкрызіснага кіраўніцтва. У празе для вас працаваў я, Дмітрий Гурневич. Усяго вам самага добрага, бывайце і заставайцеся са свабодай. Дзякуй Радыё Свабодзе. Всего доброго.